Яснае лета ў абласным цэнтры здольна зрабіць не толькі надвор'е. Ініцыятарам праграмы выступіла прадпрыемства «Белтэлекам». Ажыццяўляць самыя неардынарныя ідэі будзе «Радыё Брэст». Объявляем начало ясного лета. Будет много музыки, много исполнителей, много подарков, много призов, много сюрпризов, как для детей, так и для взрослых. И на протяжении 3 часов мы будем создавать настоящую праздничную атмосферу, будем создавать настоящий квартал развлечений, где каждый найдет себе занятие и интерес по вкусу. У гэты дзень будуць працаваць усе таксафоны горада. Не праходзьце міма званка. Дзвон на таксафон абавязкова прынясе ўдачу. Гасцей чакае і спецыяльны квэст з рашэннем лагічных задач, сюрпрызы, у тым ліку музычныя. На сцэне выступяць кавер-калектывы. Спецыяльны госць яснага лета – гурт «Дразды». Адбудзецца свята 21 ліпеня на вуліцы Савецкай, каля будынка брэсцкага філіяла прадпрыемства «Белтэлекам». Пачатак у 18 гадзін.